І зноў Шклоўшчына дзеліцца вопытам. У нашым раёне прайшла стажыроўка ідэалагічных кадраў Магілёўскай вобласці, сярод якіх прадстаўнікі рэгіянальных сродкаў масавай інфармацыі. У семінары прынялі ўдзел намеснік начальніка ўпраўлення ідэалагічнай работы, начальнік аддзела па працы са СМІ і развіццю паліграфіі, галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі аблвыканкама Алена Дзівакова, спецыялісты па ідэалагічнай рабоце выканкамаў, прадстаўнікі рэдакцыі газет Магілёўшчыны. Напрыканцы мінулага тыдня на базе нашага раёна прайшоў семінар ідэалагічных работнікаў вобласці на тэму «Дзейнасць рэгіянальных сродкаў масавай інфармацыі, інтэрнэт-рэсурсаў у рэалізацыі дзяржаўнай інфармацыйнай палітыкі ў Шклоўскім раёне». На пачатку перад удзельнікамі семінара выступіў намеснік старшыні Шклоўскага райвыканкама Сергей Артамонаў, а Алена Дзівакова акцэнтавала ўвагу на тым, што ў цэлым ідэалагічныя пляцоўкі з'яўляюцца адной са станоўчых форм работы для абмену вопытам, і ў Шклоўскім раёне яны праходзяць ужо не ў першы раз. Гэта дазваляе больш дасканала ўнікнуць у прафесійныя пытанні, даведацца шмат новай і карыснай інфармацыі, якую затым можна выкарыстоўваць у далейшай працы. У рэдакцыі раённай газеты «Ударны фронт» экскурсію, па якой правёў галоўны рэдактар Павел Савельеў, калегі азнаёміліся з новымі прынцыпамі працы журналістаў рэдакцыі па вытворчасці друкаванага прадукту, развіцця выдавецкай дзейнасці, а таксама зусім новай канцэпцыі партала раённай газеты «Шклов-Інфобай». Пабывалі госці і на раённым тэлебачанні, дзе азнаёміліся з новымі праектамі, а таксама з працай святлодыёднага экрана каля раённага дома культуры. За 2 дні працы мэтавай пляцоўкі яе ўдзельнікі наведалі шэраг устаноў і арганізацый раёна і азнаёміліся з іх вопытам работы па ўзаемадзеянні з мясцовымі сродкамі масавай інфармацыі.